холодная колючка. Здається, я тебе намалював. Угу, подобний. Уже не сховаешься, шкодник. Зараз тебе все будут ведать пякучку такую. Так, и ще. Ой, привітання, Топа. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання усім. Як бачите, вечір у мене не зовсім добрий. Ой, Топа, а що здарилося з твоїм носом? Это всього про його. Про кого? Про гэтага злосного чмяля. А, зрозуміла. Ой, спочуваю тобі, Топа. Нос, напевно, болить. А яще як. І треба ж мені було зустріти гэтага злодія. Ой, мені шкода, що так здарилося. Але чміль ніякий не злодій. Не злодій, кажеш. Бачиш, що він зробив? Драпежник, яких я ще пошукать. Ён не драпежник. Ой, ну ви послухайте тільки яє. Каб тебе укусив чмель, ти б по-іншому розмовляла. Долучайся хутчэй маляваць партреты чмяля. Поразвешиваем у парку, каб усе ведалі гэтую небяспечную істоту. Ти хочеш порозвішувати портрети чміля як якого-небудь злодія? Безумоўна! Я гэты укус яму не дарую. Ён яшчэ пашкадуе, што ўджаліў мяне. Пробач, але я не згодная. І дапамагаць табе не буду. Як так? Твайго сябра пакрыўдзілі, а ты не хочаш яго падтрымаць? Гэта не цябе пакрыўдзілі, а ты першым пакрыўдзіў чмяля. Што? Так. Вось бясспрэчныя доказы. Бачыш? Чмель накінуўся на мяне і ўджаліў. Першымі чмялі ніколі нікога не чапаюць. Яны толькі абараняюцца. Гэта мне дзядуля Дабрадзей сказаў. А са мной было ўсё па-іншаму. Я яго не чапаў, нават не бачыў. Ага, чмель ляцеў па сваіх справах, але угледзеў цябе і адразу аджалу табе ў нос. Ой, ты мне не верыш? Не. А яшчэ сяброўка. Эх, Яна, заступайся за нейкага там чмяля, якога нават не бачыла. Я заступаюся за слабых і за маленькіх, а яшчэ за праўду. Ах, так! Ты мне больш не сяброўка, ўсё! Як то? А вось так! Касмічнае прывітанне ўсім. Ой, прывітанне, Ліна. Прывітанне! Ты вельмі своечасова. Мяне тут крыўдзяць з усіх бакоў. Можа, хоць ты падтрымаеш? Топа, ты не ў парадку? Нешта выйшла ў цябе з-пад кантролю? Так, мой нос выйшаў з-пад кантролю. Дакладней, яго вывеў са строю вось гэты тып. Хто гэта? Шкодны чмель, злодзей і драпежнік. Ой, сустрэч з ім у мяне яшчэ не было. А гэта істота з вашай планеты? На жаль, так. Не на жаль, а на шчасце. Топ усё неправільна растлумачыла Ліна. Чмелі не шкодныя, а вельмі карысныя і зусім не агрэсіўныя. Не разумею. Карысны і неагрэсіўны чмель выводзіць са строю нос. Навошта ён гэта робіць? У чым карысць? Бо ён, шкоднік, зрабіў гадасць сэрцу радасць. Ого! Усё не так. Чмель выводзіць са строю нос ці іншай часткі цела толькі ў тым выпадку, калі яго крыўдзяць ці пагражаюць яго гнязду. Ты пакрыўдзіў чмяля? Хацеў без запрашэння трапіць у яго гняздо? Ды не, я не чапаў яго, і гняздо яго мяне не цікавіць. Ой, я вас не разумею, мае сябры-зямляне. Ой, Топа,
Расказвай па парадку пра тое, як ты сустрэў чмяля. Ой, ды не сустракаў я яго. Ён сам узяўся невядома адкуль. Па парадку і падрабязна. Ой, ну слухайте. Ну, гуляў я ранкам у парку, сонейка стала припякаць, душно мне стало. Ну, прышпіліўся. А гузік вырваўся і упаў на зямлю. Я пачаў шукаць. І тут, невядома адкуль, узяўся чмель і кусануў мяне за лапу, але не пракусіў. Тады бац, джала у нос. А нос мой делікатны, о, і баліць зараз. Я разумею, гэта нядобра. А я зараз разумею, што адбылося насамрэч. Калі Топа пачаў поўзаць па зямлі ў пошуках свайго гузіка, то сам зачапіў чмяля ці наблізіўся да яго гнязда. Не бачыў я яго, і гнязда чмялінага тым болей. А трэба быць уважлівым. Гнёзды чмялі будуюць не толькі ў дуплах, але і ў зямлі ў норах грызуноў. Я і не ведаў. Зараз усё зразумела. Чмель быў такі малы, што Топа яго не заўважыў і ненарокам закрануў яго ці яго гняздо. Так. І чмель вымушаны быў абараняцца. У выніку нос Топы выйшаў са строю. Так. Але гэта ненадоўга. Шмялі свае джала не пакідаюць у ране, таму нос хутка прыйдзе ў норму. Цудоўна! Ой, хутчэй бы. А я ж казала, шмялі толькі абараняюцца. А навошта вам, землянам, чмялі? Якая з іх карысць? Як казаў наш дасведчаны дзядульчка Дабрадзей, чмель – лепшы апыляльнік раслін сярод усіх насякомых. За дзень ён аблятае 1000 кветак. Актыўны ва ўсіх накірунках. І працаваць, і абараняцца. На жаль, на маёй планеце няма такіх жвавых апыляльнікаў. У нас апыленнем займаюцца робаты-дроны. 100 кветак у дзень – мяжа іх магчымасцей. Ой, не шмат. А гэта важна, бо толькі апыленыя расліны даюць плады. Трэба нам прыглядзецца да вашых чмялёў. Да таго ж, яны амаль не баяцца холаду, прачынаюцца ранняй вясной і за працу. Малайцы, дасканалыя істоты. Напэўна, не буду больш злавацца на чмяля і аб'яўляць яго пошукі. Ніякі ён не шкоднік. Вось і добра. І зноў сябруем, Топа. Сябруем, Яночка. А партрэт чмяля пакіну сабе на памяць. Другі раз буду больш уважлівым. Мне падабаюцца твае высновы, Топа. А вашыя чмялі проста космос. Цудоўна, што спрэчнае пытанне вырашылася. А зараз давайте глядзець мультфільм. Ну што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, лапкі і ў ложачкі спаць. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І касмічных вам падарожжаў у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны
спять машины ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.